Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Хвала Христу! У студыі Павел Каралёў і мы пачынаем чарговы выпуск перадачы цыклу «Сябры Божай радасці». Гэтым разам мой расповед будзе пра даволі цікавага і нават вядомага ксяндза Александра Астрамовіча. Ён жа паэт Андрэй Зязюля. Скажу, што пра нашага героя так выказваліся нашы славутыя дзеячы. Той жа Адам Станкевіч казаў: «Зязюля – гэта праўдзівы ідэаліст, гэта мучанік за родную ідэю». І таксама Язэп Германович, святар, казаў таксама пра нашага героя: «Зязюля, Астрамовіч, ён быў душою беларускага жыцця і працы». Адзначу, што нарадзіўся Андрэй Астрамовіч у 1878 годзе, гэта быў 26 лістапада па старому стылю, у вёсцы Навасады пад Гальшанамі. Часам казалі Навасяды. Адзначу, што ён быў ахрышчаны у славутым гальшанскім касцёле святога Яна. У гэтым храме можна лічыць не толькі ён быў ахрышчаны, а мноства іншых нашых цікавых дзеячоў. Славуты касцёл. І у тым годзе, а гэта 1878 год, адразу па нараджэнні, ён быў ахрышчаны разам са сваёй сястрой Мар'яннай. І такі цікавы факт, што прозвішча Астрамовіч, ён нарадзіўся ў сям'і Сцяпана і Ганны Астрамовічаў, а можна лічыць, што Астра, фактычна можна так перакласці з лацінскага Астра, гэта зорка. І як сцвярджае даследчыца Ірына Богданович, Андрэй Астрамовіч насамрэч быў зорнай асобай свайго часу, але не ў сэнсе такіх паняццяў, як слава ці поспех, а ў сэнсе духоўнага святла, якое ён меў у сабе і якім шчодра асвятляў усе свае справы, людзей і жыццё вакол сябе. Вот такое супадзенне, зорка, да? Але мы прыгадаем яшчэ цытату, як пра яго казалі, яшчэ пры жыцці ягоным, або адразу пасля смерці заўважылі такое падабенства, што Астрамовіч, Астра, зорка, незвычайнае прозвішча. І пра яго казалі, ён быў зоркай яснай, рухомай, моргаючай, пуцяводны для сучасных людзей і для будучых пакаленняў, каб не гібелі ў імгле, у цемры, немарасці жыцця. Адзначу, што вучыўся наш герой у Гальшанах, пасля завяршыў Ашмянскае павятовае вучылішча, і ён вырашае стаць ксяндзом, стаць святаром. Але так сталася, што ўжо у даволі маладым веку ён адчуў сябе беларусам. І, канешне, можна лічыць, што гэтая ягоная такі сентымент, і нават не проста сентымент, а такое перакананне, такая беларускасць стварыла яму шэраг праблемаў, шэраг перашкодаў. Бо фактычна, калі ён вырашыў паступіць у віленскую такую духоўную семінарыю каталіцкую, то яму з першага раза гэта не ўдалося зрабіць. І ў віленскую ён так і не паступіць. І атрымалася, што на яго глядзелі як на дзівака, які можа ўчыніць шмат праблемаў, бо ён так шчыра любіць і кажа пра Беларусь, а на той час у духоўных колах панавала польскасць. І атрымалася так, што у аднаго з ксяндзоў, у якіх ксёндз Астрамовіч быў пад апекай, скажам так, у Вільні, ён даволі грэбліва ставіўся да свайго выхаванца, да свайго, так скажам, падапечнага, і гэта быў ксёндз М. До канца у літаратуры не пішуць, хто гэта быў, проста ксёндз М. І калі ў яго запыталіся ўжо пасля пра Астрамовіча, пра Зязюлю, ён адказаў так: «Астрамовіч быў у мяне, то дурань нейкі». Ставіліся да яго як да дзівака. Не паступіўшы ў Вільню, яму давялося пайсці ў войска.
і там ён стаў па прычыне вельмі добрага почерка пісарам у такой канцелярыі роты, але так ці іначай служа ў арміі. Сваю ідэю стаць святаром ён не пакідае, і трэба паступаць, і прасцей было паступіць не ў Вільню, не паблізу, там, дзе ён, так скажам, жыў, непадалёку там нарадзіўся, пад гальшанамі, ля гальшанаў. А ёсць такое выслоўе Хрыста, што няма прарока на бацькаўшчыне ягонай. Давялося паступаць у Пецярбург, бо там было прасцей. І цікавы такі факт, нюанс. Каб было прасцей паступіць, трэба было ведаць лацінскую мову. І каб здаць гэты экзамен, ён вырашае, скажем, Астрамовіч вырашае пайсці, атрымаць дыплом, вучыцца на аптэкара. Бо аптэкарам абавязкова лацінская мова. І ён вучыцца, тады гэта называлася, адзначалі аптэкарскі вучань, атрымлівае такую адукацыю, курсы, экзамен здае, і там напісана, што ён так хораша, добра здаў лацінскую мову. І гэты, не тое, што хітрыкі, але такі спосаб. Атрымалася даволі добра, хораша паступіць ужо ў Пецярбургскую духоўную акадэмію. І, канешне, я адзначу, што такое ёсць выслоўе, што адважным Бог дапамагае. І Александр Астрамовіч, не пакінуўшы ідэю быць святаром, праз розныя перашкоды, праз армію, праз навучанне на аптэкара, навучанне, ён фактычна у рэшце рэшт атрымлівае духоўную адукацыю, вучыцца ў Санкт-Петербурзе, і у той час там, можна лічыць, быў такі гурток беларускі. Як гурток, фактычна гэта была супольнасць. Там дзейнічала суполка «Загляне сонца ў наша ваконца». Знакаміты дзеяч Браніслаў Эпімах Шыпіла бярэ пад апеку, прафесар бярэ пад апеку маладога вучня. І ён у той час, Астрамовіч, піша вершы. Ён ужо становіцца зязюляй. Але атрымліваецца, ёсць такія ўзгадкі, словы, што вершы піша, але не вера ў свой талент, крыецца з імі, з вершамі, і чытае іх толькі найбліжэйшым. І ўрэшце рэшт, недзе ў 1910 годзе ён ўсё ж вырашаецца адправіць вершы ў газету «Наша Ніву», праз якую і Купала, і Колас, усе нашы зоркі той час прайшлі. І друкуюцца ягоныя вершы, і выходзяць у наступныя гады таксама. А пасля і ў іншых таксама газетах, часопісах. Гэта і «Беларус», «Светач», «Вольная Беларусь», «Крыніца». Карацей, пачаў друкавацца. І, канешне, ён на вакацыях прыязджае ў родныя мясціны, ён пашырае сведамасць сярод беларусаў, і можна сказаць, што чаму ж такі псеўданім ўсё ж ён абраў? Андрэй Зязюля. Хораша сказаў Язэп Германович, Вінцук адважны. Ён сказаў наступнае: Андрэй Зязюля, як сапраўдная зязюлька, будзіць людзей, весяліць іх і падае ім надзею лепшага жыцця, варожыць шчасце, якое, хоць яшчэ далёкае, прыйдзе немінуча. На той час, калі ён навучаецца ў Пецярбургу, хоць там даволі талерантна ставіліся, бо былі выхадцы з Польшчы, з Літвы, але ўсё ж і там Астрамовіч сваім, пэўна, што арыгінальным характарам, такім непасрэдным, жывым, ён выклікае перасцярогу, бо гэта ж яшчэ і такі, так ці іначай, стаіць на беларускім грунце чалавек. І пэўны час нават думаюць колы вышэйшыя, так ці іначай, каб ён не завяршыў гэтае навучанне, каб не стаў святаром. А калі было ўжо зразумела, што святаром стане, то стараліся дамагчыся, каб той не паехаў служыць у Беларусь. Бо лепш кудысьці адаслаць, чым далей, тым лепш. І нават разглядалі варыянт, каб ён адправіўся, куды вы думалі, служэння, душпастарства на Камчатку далёкую. Але знайшліся людзі, які не дапусцілі рэалізавацца гэтым інтрыгам, і ўжо
Александр Астрамович, малады святар, пачынае служыць у Беларусі. І першая імша адбылася ў такім месцы, гэта Іўскі раён сённяшні, месца Трабы. Там прыгожы касцёл нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэты храм, дарэчы, падчас многіх вандровак людзі нейкім чынам абмінаюць, бо едуць у іншыя мясціны прыгожыя, у Іўскім раёне шмат прыгожага. Але калі ўсё ж будзеце вандраваць у тых краях, абавязкова заедзьце ў гэты славуты храм, цікавы храм. І адзначым, што на памятных абразках вось першая імша былі наступныя радочкі нашага паэта і ксяндза. Забудьцеся, браця, на хвілю зямное, маліцеся вас заклінаю, каб гэту ахвяру, каб што сёння складаю, прыняў Бог як жертву адное. Раздаваў ён гэтыя памяткі мясцоваму люду, также раздаваў беларускія кнігі, і многіх гэтыя памяткі, да і кнігі ад зязюлі зберагліся на доўгія гады. І адзначым, што парафіяне толькі пасля прыгадвалі, такія словы казалі. Многія, это згадка Адам Станкевич піша, многія толькі цяпер сталі ацэньваць гэтага вялікага чалавека і разумець слова яго, які ўсім цвердзіў, што прыйдзе час, калі народ беларускі маліцца будзе ў касцёле, вучыцца ў школе будзе ў сваёй роднай мове. Цяпер зачынаюць верыць яго словам. Вот так вось людзі мясцовыя парафіяне пасля спраўджвалася тое, пра што марыў і казаў Андрэй Астрамович. Я скажу, што не так і шмат здымкаў Александра Астрамовича, і атрымліваецца, калі ёсць здымкі, то не самай лепшай якасці ў інтэрнэце, на прасторах інтэрнэта. Каб гэта выправіць, вось пакажу здымак, які ў маім зборы зараз знаходзіцца. Гэта той самы славуты ксёндз. І такім чынам мы можам уяўляць, як ён выглядае, як же ўсё ж фактычна вось характар, магчыма, прасочваецца на гэтым здымку нашага героя. Пра гэта мы яшчэ празмаўляем. У Пецярбурзе ён пазнаёміўся з Янкам Купалам, з нашым ужо славутым на той час класікам. І яны пасябравалі, і нярэдка Купала стараўся заехаць у госці да ксяндза, паразмаўляць з ім, бо той паэт і гэты паэт. І так вось ён пісаў у лісце да Епімаха Шыпілы. Купала. Як перапішу, апрацую начыста Паўлінку, думаю напісаць паэмку Рагнеда, гістарычную рэч з жыцця полацкага княства. А пасля, як Бог дасць, на днях маюся з'ездзіць да ксяндза Астрамовича. А стуль, пагасціўшы трохі дома, усё ж пастараюся быць у Вільні. І калі незадоўга перад сустрэчай, такой памятнай сустрэчай Янкі Купалы і Якуба Коласа ў Смольні ў 1912 годзе піша Янка Купала таксама Епімаху Шыпілу такія згадкі. У суботу еду ў Стаўбцы да Коласа, а адтуль да ксяндза Астрамовича і дамоў. І адзначым, што калі ўсё ж Купала сустрэўся з Коласам, яны там хораша пагулялі, пасядзелі, адзначылі гэтую сустрэчу, то пасля па згадках пайшлі да ксяндза у Новы Свершань. І доўгі час лічылася, што яны пайшлі, па згадках Янкі Купалы, паводле гэтага ліста, пайшлі да Астрамовича, да зязюлі, і, маўляў, два класікі сустрэліся і пайшлі ўжо да трэцяга паэта. Але ўсё ж яны ішлі, тады сустрэліся не з Астрамовичам, з іншым святаром, пра якога ўжо пасля калі-небудзь мы падрыхтуем асобны выпуск, няхай гэта будзе так вось, скажем так, пэўная маленькая таямніца. Вера Данілаўна Міцкевіч адкрыла імя таго святара, да каго ж яны пайшлі. І там па шчырасці яны добра гулялі. Добра гулялі і добра частаваліся, маладыя хлопцы. Я скажу, што ўсё ж
Купала і Астрамовіч, яны нейкім чынам все ж даволі звязаны, бо часам дапускаюць, што менавіта Янка Купала, аўтар такога твора святы Андрэй Баболя, мучанік беларускі. Быў адшуканы такі твор. У паперах Браніслава Пімаха Шыпілы, сярод папераў Купалы там, але часта кажуць, што гэта твор Янкі Купалы. Але ёсць даволі пераканаўчая версія, прынамсі вельмі сур'ёзная, што аўтар гэтага твора не Купала, а Александр Астрамовіч. І пра гэта піша Ірына Богданович, пра гэту версію. Але так ці іначай гэты твор, вот ёсць загадка, чый ён. Меркаванні падзяліліся. Можете пачытаць і падумаць, але ёсць верагоднасць, што акурат аўтар наш герой, ужо Астрамовіч. Я скажу, што, канешне, пэўна, што і пад уплывам Астрамовіча Купала піша шэраг сваіх такіх вершаў на рэлігійныя матывы, і верш «Мая малітва», магчыма, так ці іначай, пэўна, што сяброўства з ксяндзом дапамагло ствараць гэтыя творы. А я скажу пра малавядомы талент Александра Астрамовіча, бо вядома, што ён фактычна быў сааўтарам зборніка такога «Беларускія песні з нотамі» разам з Грыневічам. Ён суаўтар. І справа у тым, што родная ягоная вёска Навасады, Навасяды была, як адзначалі, самая ажыўленая і пявучая на ўсю акругу. Язэп Германович прыгадваў, і не дзіва, што Алесь Астрамовіч з маленства быў пявуном і любіў музыку. Нават вядома, што пэўны час працаваў арганістам. Язэп Германович, дарэчы, з тых жа самых краёў, з гальшанаў, і ён так казаў пра Астрамовіча: «Мой суродзіч вельмі блізкі». Я скажу, што пра Язэпа Германовича, пра Вінцука Адважнага, у нас ёсць асобны выпуск, вы яго можете паглядзець. Якія ж месцы служэння Александра Астрамовіча не толькі Трабы, але гэта месцаў даволі шмат. Гэта Ракаў. Часам кажуць, што менавіта там пачалося ягонае душпастарства ў 1911 годзе. Гэта Ганополь, цяпер Анополь пад Мінскам. Гэта Смілавічы славутыя. Гэта Рубяжэвічы. Гэта абольцы аршанскага дэканату. Гэта Сяно. Чаму так шмат мясцінаў? Усё даволі проста. Прычына частых пераездаў было такая: на той час польская каталіцкая адміністрацыя не давярала ксяндзу. І як прыгадваў Адам Станкевіч, цытата: «За сваю беларускасць ксёндз Астрамовіч дужа шмат цярпеў ад сільных гэтага свету. 2 гады быў без парафіі і жыў на ласцы ў ксяндзоў калегаў». Язэп Германович таксама адзначаў, што Александр Астрамовіч падпаў пад падазрэнне і нават ціхі праслед і націск. І сапраўды ён стараўся казаць пропаведзі і па-беларуску, і мы ведаем, што ў Кусцішчах ля ўзды ксёндз Астрамовіч прамаўляў на пахаванне Мікалая Радзівіла, мужа славутай Магдалены Радзівіл. І гэтая пара, Мікалай і Магдалена, вельмі шмат зрабілі для беларускага друку, у тым ліку выдавалі і кнігу, з іх грошаў выдавалася кніга Зязюлі. А я скажу, што пасля кніга з роднага загону перавыдавалася ўжо і намаганнямі Адама Станкевіча, і ў нас ёсць вось гэтае ўжо факсімільнае выданне з многімі вершамі нашага героя, але пакуль што поўнага збору твору Александра Астрамовіча няма. Спадзяемся, што гэта некалі станецца. І тут трэба адзначыць, дарэчы, што ў нас ёсць асобны выпуск пра Магдалену Радзівіл, вы можете яго паглядзець, і я думаю, што павінна быць цікава. А я скажу, што ў свой час у нас, калі беларусы стваралі такую сваю шлях да незалежнасці, да вольнасці, то было стварэнне розных гімнаў, і у розны час гімнамі лічыліся розныя славутыя вершы. Гэта, канешне, і мы выйдзем шчыльнымі радамі, гэта таксама і верш Янкі Купалы «А хто там ідзе?»,
Некаторыя лічылі гімнам беларускім іншы верш Купалы, не загаснуць зоркі ў небе, покі неба будзе. А пэўным рэлігійным гімнам лічыўся твор Каганца, Карусь Каганец, твор «О Божа, спасе наш». І таксама сярод такіх, як казалі, рэлігійна-народных беларускіх гімнаў можна прыгадаць твор Александра Астрамовіча «Божа, што калісь народы на асобкі падзяліў». Шмат гэты верш, гэты спеў гучаў па храмах беларускіх. Часам ён гучыць і зараз. І мы зараз маем магчымасць паслухаць гэты твор нашага героя. Адзначу таксама тое, што сёння у касцёлах Беларусі, калі ідзе такі вялікі пост, можна пачуць прыгожую такую рэлігійную песню. І, напэўна, кожны вернік ведае некаторыя радкі гэтай песні. Яны такія: распачаўся пост вялікі, кайся Евіна сям'я, хай пакутныя ўсклікі учуе вечны наш суддзя, станавіся на калені, уздымай далонію выш, і з грахоў сваё сумленне ачышчай, узірай на крыж. Гэты спеў такі кранальны, кранае душы, а аўтар гэтых радкоў наш герой, ксёндз Александр Астрамовіч. Гэта частка верша у посце. Таму такі цікавы факт. Калі пачуем гэты спеў, будзем ведаць, хто аўтар яго. Які ж быў характар нашага героя? Характар. Прыгадвалі, што, цытата, характарам Астрамовіч было, ён быў шчыры, дзіўна просты, жывы, запальны і гарачы, заўсёды вясёлы, добры, услужны, гарача пабожны і дзіўна патрыятычны. Зязюля адчуваў Бога проста, часта аж наіўна, па-дзяціннаму, выключна сэрцам. І гэта ёсць такія згадкі. І таксама ўжо іншыя згадкі, ўжо Макар Краўцоў прыгадвае пра зязюлю. Просты, але энергічны нейкі выраз яго твару. Вясёлы, мала падобны на духоўніцкі гумар і вечная лёгкая усмешка пры гэткай жа лёгкай гутарцы выклікалі незвычайную нейкую несмяротную моладасць, вялікую здольнасць і энергію. Такія даволі хорошыя ўспаміны, але скажу, што Астрамовіч сёшку па пэўных успамінах, згадках меў даволі часам быў строгі і нават быў строгім цэнзарам. І вось як бывае, не ўсё ж так хораша і добра. Бывае розныя рысы характару. І Зоська Верас, Людвіка Войцік прыгадвала такую гісторыю, што ў Першую сусветную вайну у Мінску фактычна вырашалі, амаль не было ніякіх беларускіх газетаў, часопісаў. Всё пазачынялася. І яны ўсё ж вось гэтае беларускае кола у Мінску вырашылі стварыць, як казалі, аднаднёўку, такую газету. І што адбылося далей?
цытаты Зоські Верас. Надумаліся выдаць аднаднёўку, крыху палітычнага агляду, пару паважнейшых артыкулаў і шмат белетрыстыкі. Помню, сабраліся ў нейкім маленькім пакойчыку Ядвігін Ша, Галубок, прыехаў Фабіян Шантер, Андрэй Зязюля і я. І ў той час Шантер акурат прапановвае твор свой, які называецца «Святы Божа». І каб друкаваць у адным з першых нумароў гэтай газеты, яны фактычна вырашылі адразу ж паслухаць гэты твор, паслухалі і далі ўспаміны Зоські Верас наступныя. Апавяданне «Святы Божа» – рэч моцная, трагічная, уражанне, як яго апішаш. І тут неспадзяванка, Андрэй Зязюля. Я гэтага не дапушчу. Гэта багахульства. Як можна нават думаць, каб гэта пусціць у друк? Фабіян Шантер на дзіва не абурыўся, не запратэставаў, схаваў рукапіс, развітаўся і выйшаў. Усе маўчалі. Урэшце Ядвігін Ша кажа: «Што ж, не думаю, каб хто згадзіўся аддаваць свае працы ў такую жорсткую цэнзуру. Значыцца, з праекту аднаднёўкі нічога не будзе». І так добрыя намеры не здзейсніліся. Азначала Зоська Верас. Пэўна, што шэраг рэчаў абурыла там у гэтым творы нашага паэта ксяндза. Дарэчы, Шантер пасля напісаў ліст Андрэю Зязюлі, і гэты ліст быў перададзены яму. Пра што там было, да канца невядома, але пасля гэты твор ужо друкаваўся ў іншых розных выданнях. І ўсё ж, хоць тая пэўная газета не ўбачыла святло за такога падыходу Астрамовіча, але ён ўсё ж шмат зрабіў, каб іншыя выданні бачылі святло. Ён адзін з заснавальнікаў такога часопіса «Светач», які ў Петербурзе, на той час Петраград, выходзіў у 1916 годзе. Ён адзін з удзельнікаў стварэння гэтага часопіса. Ён дапамагаў газеце «Беларус», якая выдавалася, і была велізарная праблема, ці будзе ўвогуле гэты часопіс, ці будзе гэтая газета, бо фінансаў не было, літаральна на некалькі нумароў. І пасля ўжо прыгадваў Адам Станкевіч, неяк у гэтым часе паслаў Бог помач. Штосьці даў ксёндз Францішак Будзька, штосьці ксёндз Астрамовіч, а ў канцы заінтарэсавалася часопісам княгіня Магдалена Радзівіліха. Ну так ці іначай мы бачым, што і грошы даваў ксёндз Астрамовіч. І вельмі таксама цікавы момант, калі ў Мінск яшчэ перад Першай сусветнай вайной прыехаў ствараць першыя беларускія часопісы Сахай Лучынка, Александр Уласаў, славуты выдавец. Ён сустрэўся з мноствам праблемаў, і памяшканне трэба было здымаць, і грошаў не хапала. І ён пачуваўся такім адзінокім у Мінску, бо фактычна мала людзей, якія беларускай справай займаліся. І урэшце рэшт атрымалася менавіта сустрэча выпадковая з ксяндзом Астрамовічам, дапамагла таму, што гэтыя часопісы першыя ў Мінску з'явіліся. Як прыгадвае Александр Уласаў, яны там каларытныя ўспаміны, я зараз так вось блізка да гэтага тэксту прыгадаю. Ён кажа, што сустрэча адбылася на Скобелевскай вуліцы. Сёння гэта вуліца Чырвонаармейская, непадалёку дома афіцэраў сённяшняга ўжо, так? І таму, калі будзем праходзіць там, то прыгадайце гэтую сустрэчу. І было так, што Александр Уласаў ідзе, аж коціць па ходніках ксёндз Зязюля, развейваецца ягоная сутана. І яны сутыкаюцца, ледзь не сутыкнуліся з Уласавым, і абодва заўсміхаліся. Як кажа Уласаў, зазяла ашмянская фізіяномія Зязюлі. Радасць. Вот цяпер у нас ужо двое беларусаў у Менску. Ну, двое тых, которые менавіта займаюцца беларускай справай, бо на той час было даволі мала гэтага. І Александр Уласаў, выдавец, кажа пра мноства праблемаў. Вось рабіць ці не рабіць гэтыя часопісы, разважае, сумняецца. Той кажа Астрамовіч: валі,
без ніякіх. Это значыцца, трымайся цвёрда, рабі гэтыя часопісы, пасля засунуў руку ў сваю кішэню, скрутачек, глядзіць, думае літаральна пару секунд даваць, не даваць, даў, і там былі даволі знаныя грошы, даволі вялікі, там полуімперіал, здаецца. І за гэтыя грошы ўжо выдавец наймае рэдакцыю, памяшканне, як ён казаў, гарнізон стварыў такі вось, і праца пачалася, і гэты часопісы ўбачылі святло. Вот такая каларытная сустрэча з нашым ксяндзом. Я скажу таксама, што наш герой вітаў беларускую незалежнасць. У 1918 годзе па даручэнні яе народнага сакратарыяту БНР арганізоўвае беларускія школы, местачковыя, павятовыя органы ўлады. І шмат спрыяе, каб Беларусь была ўсё ж самастойнай краінай, мела свой голас. А самае важнае значэнне ксяндза Астрамовіча наступнае. Хораша сказаў ксёндз Адам Станкевіч. Заслугі ксяндза Астрамовіча у справе беларускай мовы ў святыні велізарныя. Праз свае рэлігійныя вершы ён перадусім паказаў, што беларуская мова здатная цалком для жыцця касцёльнага, а праз гэта значна яе прыблізіў да касцёла і адчасці ўвёў яе туды. Я скажу таксама тое, што непросты быў час, мяняліся ўлады, мы ведаем першую сусветную, рускія ўлады сышлі, прыйшлі немцы, пасля немцы сышлі, бальшавікі, пасля палякі, бальшавікі, рознае мянялася. І калі чарговы раз прыходзіць ужо бальшавікі, то наш ксёндз атрымлівае такое, быў арыштаваны, зазнаў пераслед, некаторы час нават знаходзіўся ў віцебскім такой турме губчака, і былі допыты, ёсць такія меркаванні, што былі пэўныя катаванні, так ці іначай было зусім непроста. Але яго адпускаюць, але не так шмат ужо часу прайшло пасля гэтага, так скажем, вызвалення пэўнага, калі наш ксёндз памірае. І улічваючы, што ён памёр на 43-м годзе жыцця, то можна, даследчыкі мяркуюць, што такая заўчасная смерць была выклікана вось гэтымі акалічнасцямі, гэтымі допытамі, арыштам. І некаторыя лічаць, што фактычна такі мучанік за веру сваю. І я скажу, такое падарванае здароўе прывяло да гібелі нашага ксяндза. І ён быў пахаваны, сёння ягоная магіла ёсць на могілках у такім населеным пункце Сяно, горад Сяно. Там ёсць ягоная магіла. І напрыканцы хочацца прыгадаць некаторыя вершы нашага ксяндза. Прыгадаем з верша Ніколі. Да самага скону, усякім прымусам, і сіле прыгону, скажу, беларусам, навек застануся сваёй уласнай волі, не здраджу ніколі. І таксама прыгадаем ягоныя таксама радкі іншага верша. Узіраемся выш і шукаем тых зор, што вядуць нас праз крыж у нябесны прастор. Будзем памятаць ксяндза Александра Астрамовіча, паэта Андрэю Зязюлю, будзем шанаваць ягонае імя, будзем чытаць ягоныя творы і будзем старацца тыя радкі, тыя перажыванні ксяндза нейкім чынам праз сваё сэрца таксама прапускаць. Дзякуй вялікі, з Богам! Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.